Аблаву ў Фаніполі сілавікі затрымалі 6 чалавек. На пакаянных відэа затрыманыя кажуць пра ўдзел у пратэстах у 2020-м. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» усіх скіравалі ў ізалятар часовага ўтрымання. Капуну чынілі і на лідскім ліцейна-механічным заводзе. Там некалькі чалавек затрымалі на працоўных месцах за нібыта экстрэмісцкія матэрыялы ў сацыяльных сетках. У той жа час кіраўнік следчага камітэту анансаваў рост завочных крымінальных справаў. Усяго іх завялі 108. Такія справы прадстаўнікі рэжыму называюць спецвядзеннем і адкрываюць іх супраць апанентаў, якія застаюцца за мяжою. Гэта аб'ектыў у студыі Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў выданні. Абсякае кантакты з афіцыйным Менскам, ігнаруе паседжанне АДКБ, вядзе перамовы са Святланай Ціханаўскай. Ці маюць дэмакратычныя сілы Беларусі новага паплечніка – Арменію. Это вельмі важны сігнал падтрымкі беларускаму грамадству, што Арменія раздзяляе рэжым і беларускі народ. Беспілотнікі, авіацыя, сілы спецыяльных аперацыяў. Навошта Мінабароны зноў ладзяць раптоўнае правяранне боегатовасці? В ближайшие дни состоятся совместные учения вооруженных сил, спецсил специальных операций Беларуси и Российской Федерации на границе с Украиной. Чэргі, каб атрымаць апастыльна-беларускія атэстаты і дыпломы. У чым прычына? Будут искать другие варианты, будут искать обходные разного рода пути для того, чтобы получить нормальное образование. Арменія чарговы раз ігнаруе паседжанне АДКБ. Напярэдадні міністр замежных справаў гэтай краіны з працоўным візітам наведаў Літву, дзе правёў перамовы са Святланай Ціханаўскай. Пра што сведчыць факт такой сустрэчы, Кацярына Гардзеева. Паседжанне Савету міністраў замежных справаў АДКБ, якое пачалося сёння ў Алматы, прайшло без прадстаўніка Арменіі. Замест удзелу ў сесіі міністр замежных справаў Украіны Арарат Мирзоян отправился с працоўным визитом у Вильню. Существует ухудшение отношений между Арменией и, в принципе, остальными членами БАСТом. Ну, естественно, это Россия и уже как бы открыта Беларусь. Есть определенное разочарование и есть определенные шаги против этой организации. Напярэдадні ў літоўскай сталіцы Мирзоян сустрэўся з калегам з палітычнага цэху, кіраўніком МЗС Літвы Габрыэлюсам Ландсбергісам, а таксама адказаў на пытанні мясцовай прэсы. Асобным пунктам у графіку палітыка значылася сустрэча са Святланай Ціханаўскай. Камунікацыя з армянскім бокам стала рэгулярная. З таго, што магу сказаць, гэта гаворка пра супрацу на ўзроўні грамадзянскай супольнасці ў межах форуму грамадзянскай супольнасці ўсходняга партнёрства. Падчас размовы бакі абмеркавалі і магчымую палітычную супрацу. Я думаю, што гэта вельмі важны сігнал падтрымкі беларускаму грамадству, што Арменія раздзяляе рэжым і беларускі народ. Ну і гэта важная перамога дыпламатычная над Лукашэнкам. Не забываем, што Пашынян быў адным з першых замежных лідараў, хто ў 2020 годзе павіншаваў яго з перамогай, а зараз Арменія зрабіла такі разварот. Следам выйшла інтэрв'ю абранай прэзідэнткі Беларусі армянскаму журналісту і палітолагу Рубену Меграб'яну. Прадстаўляючы Ціханаўскую, вядоўца дзяржаўнага каналу падкрэсліў: эксклюзивный гость первого информационного, де-факто народно избранный президент Республики Беларусь Светлана Тихановская, которая находится сейчас в эмиграции. Приветствую вас, госпожа президент, и чту за большую честь ваше согласие принять мое предложение. Приветствую вас. Не трэба надаваць вялікую вагу гэтым выказванням журналіста. Ну, рэшце-рэшт, беларускія дэмакратычныя сілы не так шмат што могуць даць. Прыходзіцца з прагматычнага пункту гледжання ўраду Арменіі і, напэўна, для дэмакратычных сілаў, каб замацаваць такого кшталту стасункі, трэба шмат прыкладаць
высілкаў. Пацяпленне адносінаў паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і афіцыйным Ерэванам можа дорага каштаваць Арменіі, кажа наш эксперт. Краіна часткова застаецца на палітычным і эканамічным кручку Расіі. Дэмарш супраць афіцыйнага Менску тая можа прыняць на свой рахунак. Это тоже опять демонстративное проявление позиции Еревана, стараясь вписываться именно в западную парадигму противоборства против России. Россию рассматривали всегда только с одной стороны, как гарант безопасности. Но и Россия может быть гарантом небезопасности. То есть уход от России, от российского влияния, параллельно не получая альтернативной гарантии, ты серьезно рискуешь. Разварот замежна-палітычнай стратэгіі Арменіі стаўся адказам на дзеянне Лукашэнкі. У сярэдзіне траўня той назваў вайну за Карабах вызваленчую для ворага Арменіі Азербайджану. Пазней армянскі прэм'ер заявіў, што краіна застанецца ў АДКБ, калі Лукашенка знойдзе, цытата, такія словы выбачэння тлумачэння, якія будуць прымальныя для народу Арменіі. Выбачыцца тэарэтычна ён можа, прынамсі, мы бачылі, што словы не так были вельмі важные, да, для Александра Лукашенко. Але я думаю, что для армянскіх уладаў вось такое патрабаванне гэта хутчэй яшчэ одна зачепка. Чаму можна ігнараваць паседжанне ОДКБ? Сёння генеральны сакратар АДКБ Имангали Тасмагамбетов заявіў, што чакае ад Арменіі канкрэтных крокаў. Адказу афіцыйнага Ерэвану наконт сяброўства ў аб'яднанні пакуль не было. Кацярына Гардзеева, Белсат. 3 гады калоніі і 14 тысячаў рублёў штрафу. Такое пакаранне атрымаў салігорскі міліцыянт Уладзімір Гелескул за зліў персанальных звестак. Суд Першамайскага району Менску прызнаў міліцыянта вінаватым паводле 4 артыкулаў крымінальнага кодексу. Яму паставілі ў віну незаконнае дзеянне ў дачыненні персанальных звестак, падбухторванне да дачы хабару, злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі і махлярства. Паводле следства 2 гады таму Гелескул за ўзнагароджанне памерам $9,500 дапамог пэўнаму бізнесоўцу знайсці ў базе асабістыя звесткі іншага грамадзяніна. Пры аналагічнай спробе за $7,000 Гелескула затрымалі. У 2020 годзе Гелескул тэлефанаваў у міліцыю, каб паведаміць аб пратэсных графіці. Амаль на траціну скараціліся спробы мігрантаў нелегальна перасячы мяжу Беларусі з Польшчай. Гэта адзначылі ў польскім міністэрстве замежных справаў. У ведамстве сітуацыю звязваюць з увядзеннем буфернай зоны, што пачала функцыянаваць 13 чэрвеня. Гэтак за мінулыя сотні польскія памежнікі зарэгістравалі 20 спробаў нелегальнага мінання мяжы. Відэа таго, як некалькі дзясяткаў асобаў спрабуюць штурмаваць плот на мяжы, апублікавала памежная ахова Польшчы. Мігранты паводзіліся агрэсіўна, кідалі палкі і камяні ў польскія патрулі. У паўднёвых рэгіёнах Беларусі часткова перакрылі дарогі агульнага карыстання. Імаверна, па іх рухаецца вайсковая тэхніка. Раніцаю Міністэрства абароны зладзіла раптоўнае правяранне гатовасці злучэнняў і вайсковых участак узброеных сілаў. Ці сапраўды мерапрыемства нечаканае для вайскоўцаў і якія мэты яго правядзення, Ірына Дарафійчук. Беспилотники, авиация, силы специальных операций и не только. На Гомельщине и Берастейщине Министерство обороны зладзило раптоўнае правяранне готовности узброенных силов до выканання поставленных задачаў. Одновременно с действиями сил специальных операций активно действуют подразделения ракетной и пусковой артиллерии, оснащенные комплексами ПЛНС и реактивными системами залпового огня БМ-21 «Град». Данное подразделение также под прикрытием сил специальных операций занимают скрытно назначенные районы и должны заступить на боевое дежурство по назначенным объектам. Паводле Муравейкі, вайскоўцы сілаў спецаперацыяў між іншага атрымалі задачу ў выпадку неабходнасці знаходзіць, знішчаць і блакаваць дыверсійна-разведвальныя групы умоўнага праціўніка, а таксама аператыўна выходзіць на прызначаныя рубяжы. Задача ж авіяцыі дастаўляць і высаджваць штурмавыя групы, а таксама падтрымліваць сухапутныя групоўкі на зямлі.
Это очень большая масса людей, масса техники, и быстро это не происходит, поэтому за день вот так вот там или за 2 дня такую проверку устроить невозможно. Плюс, да, для этого не нужны никакие подготовительные какие-то заявления. То есть это вполне себе, сравнительно рядовая практика. Особенно учитывая то, что на границах Беларуси идет война. Напярэдадні памежны камітэт Беларусі заяўляў пра, цытата, недапушчальнасць правакацыяў на украінска-беларускай мяжы. У заяве адзначалася павелічэнне канцэнтрацыі украінскіх войскаў, а таксама цяжкога ўзбраення замежнай вытворчасці. Лукашенко, планируя очередное совместное с россиянами учение, собственно, через подконтрольные структуры подгоняет такую тезу, зачем они проводятся. По нашим данным, в ближайшие дни состоятся совместные учения. Найбольш небяспечны варыянт, калі яны стануць этапам тактычных ядравых вучэнняў, адзначае эксперт, і падкрэслівае, што гэта можа быць пачаткам спробы сабраць групоўку для нападу на Украіну з поўначы. Але для такога нападу трэба прынамсі некалькі вайсковых брыгадаў, кажа добраахвотнік збройных сілаў Украіны Андрей Кушняроў. Если мы увидим прибытие российской группировки или дополнительных бригад белорусских вооруженных сил на границу, тогда можно будет сказать, что возможность появляется. На данный момент большого количества войск, концентрированного на границе с Украиной, мы не наблюдаем. Киев раптоўнае правяранне беларускай арміі ля межаў з Украінай назваў актывізацыяй інфармацыйнай кампаніі дзеля нагнятання напружанасці на мяжы. Ірына Дарафейчук, Белсат. У ліпені зменіцца графік прыёму для засведчання апастылем дакументаў, выдадзеных Міністэрствам адукацыі. Цяпер адкрыты папярэдні запіс для падачы гэткіх папераў, што выклікала вялізны ажыятаж. У прычынах разбіралася Марына Яновіч. Даўжэзныя чэргі, спісы, пераклічкі, стомнае чаканне. Дэпартамент кантролю якасці адукацыі цяжка спраўляецца з колькасцю ахвотнікаў паставіць апастыльныя дакументы, выдадзеныя установамі Мінадукацыі. Гэта неабходна для вучобы за мяжою. Молодое поколение, которое уже изначально в 21 веке наделено так или иначе определенным чувством, ощущением свободы, оно выбирает и пользуется той возможностью, что еще границы остаются открытыми, и, собственно, ищут варианты за пределами Беларуси. Беларускую моладзь вабіць якасць заходняй адукацыі, без ідэалогіі, састарэлых навучальных тэхналогіяў і рэжымных прымусаў. Універсітэты самі абіраюць рэктара, запрашаюць кваліфікаваных выкладчыкаў. Студэнт мае права абіраць індывідуальны курс навучання максімальна адпаведны абранай спецыяльнасці. У выніку, напрыклад, толькі ў Польшчы за апошнія 10 гадоў колькасць студэнтаў з Беларусі вырасла амаль у 4 разы, з 3000 до 12. Ёсць такая праграма Erasmus. То бок усе студэнты, ім цікава у маладым узросце паехаць у іншыя краіны, паглядзець, як там жывуць, як там навучаюцца, як там жыццё адбываецца, параўнаць са сваёй краінай. Сёлета беларускія вышэйшыя навучальныя установы гатовыя прыняць да 53 000 абітурыентаў і нават на 3000 павялічаць колькасць бюджэтных месцаў. Усё для таго, каб здзейсніць даўнюю мару Лукашэнкі. Качественные выпускники и отсутствие всякого бегства за пределы страны. Дзеля той жа мэты адразу ў 10 разоў падвысілі кошт апастылю. Міністэрства адукацыі адмаўляецца выдаваць выпускнікам школаў даведкі, неабходныя для паступлення за мяжу. Грамадзяне Беларусі, якія навучаюцца па-за радзімаю, не маюць адтэрмінавання ад службы ў войску, а польскія дыпломы аб вышэйшай адукацыі ў Беларусі не прызнаюць. Але ці спыніць такія захады плынь абітурыентаў за мяжу? Будут искать другие варианты, будут искать обходные разного рода пути для того, чтобы получить нормальное образование, да, которое есть и за границей. И я думаю, что молодое поколение сейчас уже знает хорошо и языки. Пасля 2020 года Беларусь прыпыніла сяброўства ў балонскім працэсе, згорнутыя шматлікія праграмы міжнароднай супрацы ў галіне навукі і адукацыі. У нас імкліва стареюць навуковыя і прафесарскія кадры. Маладая навука не развіваецца.
То бок краіна, я маю на ўвазе дзяржаўны апарат, не укладаецца і не разумее таго, што вось яны зараз, наўпрост адсякаюць для краіны магчымасць стратэгічнага развіцця ў будучыні. Для того, каб краіна мела навуковы патэнцыял, неабходна штогод выдаткоўваць на адукацыю прынамсі 1% валавога ўнутранага прадукту. У Чэхіі, напрыклад, гэта 6%. У Беларусі шмат гадоў усяго 0,5%. Марына Яновіч, Белсад. Пад міжнародныя аховы, але без магчымасці атрымліваць пенсію. У такой сітуацыі апынуліся шмат якія беларусы, што ўцяклі з краіны пасля 2020-го. Палітык Павел Латушка правёў перамову ў Міністэрстве сям'і, працы і сацыяльнай палітыкі Польшчы, каб звярнуць увагу на праблему і паспрыяць атрыманню сацыяльных выплатаў. Мы дамовіліся, што Міністэрства сям'і і сацыяльнай палітыкі бліжэйшым часам прадставіць нам дарожную мапу аб магчымасці атрымання сацыяльных выплат грамадзянам Беларусі, які знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы. І гэтую інфармацыю мы перададзім праз сацыяльныя сеткі, сродкі масавай інфармацыі. Ёсць таксама яшчэ дадатковы лайфхак, які дае магчымасць атрымаць так званую 13-14 пенсію грамадзянам Беларусі. Калі вы адпрацавалі некалькі дзён, некалькі месяцаў на тэрыторыі Польши маете право хотя бы на нейкую пенсійную выплату, вы будете атрымліваць па выніках года 13 і 14 пенсію. Японія пашырыла санкцыі супраць Расіі. Сярод іншага, у санкцыйны пакет трапіла нібыта кітайская кампанія, на чале якой стаяць беларусы. Фірма паводле арганізацыі «Белпол» супрацоўнічае з беларускім пілінгам і дапамагае Расіі атрымліваць зброю ў абыход замежных санкцыяў. То есть это компания-прокладка, через которую очень многие белорусские крупные компании, такие как Салео, опять-таки Белома, закупают подсанкционные товары в различных точках мира. Мы не говорим только лишь про Японию, мы говорим также о том, что эта компания закупала в Великобритании абсолютно этический код. Например, для того же самого Салео Шакутина там закупались именно у Японии определенные узлы и механизмы для станков с числовым программным управлением. То есть внесение этой компании в санкционный пакет Японии — это очень хорошо, потому что через эту компанию закупалось огромное количество оборудования, опять-таки, двойного назначения в самой Японии, и японские государственные органы не могли знать, кто является конечным потребителем вот этих вот различных покупок, скажем так. И это великолепно, потому что это разрывает определенные цепочки, это усложняет жизнь определенным предприятиям, которые прямо связаны с режимом Лукашенко. Это также облегчает ситуацию на фронте, потому что то, что производит режим Лукашенко в интересах армии России, не поступает на фронт. Злучаныя Штаты дазволілі ўкраіне выкарыстоўваць амерыканскую зброю ўздоўж мяжы з Расіяй. Дазвол ахоплівае не толькі памежныя раёны Харкаўскай вобласці, але і любыя месцы, дзе расійскія войскі перасякаюць мяжу з мэтай захопу украінскіх тэрыторыяў. Пра гэта паведамляе выданне «Палітыкаў» са спасылкаю на дарадца прэзідэнта ЗША ў справе нацыянальнай бяспекі Джейка Салівана. Тым не менш, забарона на выкарыстанне пры ударах расійскай тэрыторыі ракетаў «Атакамс» з далёкасцю 300 кіламетраў застаецца ў сіле. Пра іншыя падзеі ў свеце Руслан Ігнатовіч. Силы обороны Украины нанесли массованные удары по некальких объектах на территории России, уключаючи склады с гаруча-змазочными материалами у Тамбовской области и нафтобазу Немская у Адыгеи. Уначы 21 чэрвеня атакавалі нафтаперапрацоўчыя заводы ў Афіпскім, Ільскім, Краснадары і Астрахані, а таксама радыёлакацыйныя станцыі ў Бранскай вобласці і Крыме. Апроч таго, пацярпелі склады беспілотнікаў «Шагет-136» у Краснодарскім краі. Полиция Украины опубликовала фотоздымки подозреваемых у замаху на забойство журналиста Айдоса Садыкова с Казахстану. Правоохранники поведомили, что 33-гадовому и 36-гадовому подозреваемым заочно выставили обвинувачивание и обвестили их у международный вышук.
Напад адбыўся 18 чэрвеня ў Кіеве. Айдос Садыкаў быў разам з жонкаю каля дому ў аўтамабілі, калі невядомыя адкрылі па ім агонь. Журналіст атрымаў раненне ў галаву. Яго даставілі ў рэанімацыю ў цяжкім стане, дзе айдос застаецца дагэтуль. У Бучы невядомы захапіў аўтамабіль з кіроўцам і падарваў гранату. Як паведамілі ў паліцыі, мужчына сеў у аўта і запатрабаваў адвезці яго на мяжу з Беларусю. Пасля адмовы нападнік дастаў гранату і ўзарваў яе. Кіроўца паспеў выскачыць з машыны яшчэ да выбуху. Ён не пацярпеў. Напад на вядомага экс-футбаліста. У Італіі 5 рабаўнікоў уварваліся ў дом уладальніка залатога мяча Роберта Баджа і збілі яго. Гэта адбылося, калі былы спартовец глядзеў матч Еўра-2024 Іспанія-Італія. Злачынцы ударылі Баджа пісталетам па галаве і разам з сям'ёй зачынілі ў адным з пакояў. Яны забралі гадзіннік, каштоўнасці і грошы. Пасля іхнага сыходу Баджа выламаў дзверы пакою і выклікаў паліцыю. Яго ставілі ў шпіталь з ранаю на ілбе. Роберта Баджа – уладальнік залатога мяча 1993 года, двухразовы чэмпіён Італіі і уладальнік Кубка УЕФА. За зборную Італіі ён правёў 56 матчаў і забіў 27 галоў. Колькасць паломнікаў, загінулых у Саудаўскай Аравіі, перавысіла 1000 чалавек. Паводле агенцтва France Press, больш за палову загінулых – гэта незарэгістраваныя паломнікі, якія часта не маюць доступу да кандыцыянаваных памяшканняў і медычнай дапамогі. На хадж у Мекку з розных краінаў прыбылі больш за 1,5 мільёна чалавек з 22 краінаў. Сёлета паломніцтва прыпала на дні, калі ў Мекцы тэмпература дасягнула амаль 52 градусаў цяпла. Руслан Игнатович, Белсат.